Я вельмі рэдка калі ў жыцці расплакаўся, а вось калі яна сказала ў маю абарону сваю прамову, я расчуліўся, разумею, як яна гэта асабіста ўсё спрымае, бо гэта датычыцца яе непасрэдна. Як яна гэта спрымае як чалавек, як грамадзянін, бо ўсё, што творыцца, гэта немагчыма да гэта ставіцца неяк абыякава. І адначасова я бачу, як яна як прафесіянал робіць усё магчымае, каб скарыстацца кожным шансам на абарону. І вось я шчыра кажу, што я вельмі рэдка калі ў жыцці расплакаўся, а вось калі яна сказала ў маю абарону сваю прамову, я расчуліўся не таму, што мне сябе было шкада, таму што я ганарыўся як яна гэта зрабіла, і мне было да болю прыемна і адначасова балюча ўсё гэта чуць, бо я разумеў, што тое, што яна кажа, датычыцца таксама яе асабіста.